Студзень і люты месяцы, калі ў арганізацыях і на прадпрыемствах шклоўшчыны падводзяць вынікі дзейнасці. Традыцыйным гэта стала для Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы. У аўторак тут прайшла нарада з удзелам намесніка начальніка ўправлення аховы здароўя Магілёўскага аблвыканкама Сергея Батоўскага і намесніка старшыні райвыканкама Сергея Артамонова. Пачалося мерапрыемства са звароту да медработніку галоўнага ўрача цэнтральнай раённай бальніцы Наталлі Шыпіла. У сваім дакладзе яна падвяла вынікі дзейнасці сферы аховы здароўя Шклоўшчыны за мінулы год. Адзначыла, што апошнія гады ў раёне палепшылася дэмаграфічная сітуацыя і распавяла, што ва ўстанове пастаянна вядзецца дыспансерызацыя, якая дазваляе своечасова выявіць захворванні, аб колькасці і складзе медработнікаў Шклоўшчыны, эканамічнай дзейнасці бальніцы і прычынах, па якіх часцей за ўсё звяртаюцца пацыенты, а таксама паставіла задачы на 2018 год. Коротка аб рабоце прафсаюзнага камітэта раённай бальніцы, пры яго колькасці задачы распавяла яго старшыня Аксана Калістратава. Яна нагадала медработнікам аб неабходнасці праходжання планавага абследавання, так як пры лячэнні пацыентаў урачы часта забываюць пра сябе, а таксама падзякавала ўсім прысутным за іх карпатлівую і цяжкую працу. Завяршылася мерапрыемства прыемнай і урачыстай часткай. Да прагучалых слоў падзякі далучылася галоўны ўрач бальніцы Таццяна Шыпіла, якая падкрэсліла, што праца ў мінулым годзе была напружанай і шмат хто ў ёй праявіў сябе з лепшага боку. А значыць, ёсць падставы і для ўзнагарод. Яна ўручыла дыпломы, кветкі і ганаровыя граматы лепшым медыцынскім работнікам па выніках мінулага года.